Доброго ранку. Усім салют. Привітання! Рада вітати усіх у нашому доброранку. Кась, ти чого спозняєшся? Ой, пробачте, я допомагала своїй сябровці Яні. Подарунки рихтувала. Ага, тільки не для сябровки, а для котяня і щаня. Яна вирішила покласти подарунки під ёлочку і для годованців. Ні, не так. До моєї сябровки у гості завітає дівчинка з пухнатеньким щаня. І моя сябровка вельми хвалюється. Типа сябрується її котяня і щаня той дівчинки ось. Тому і подарунки для їх рихтує. Ну так, каб малим веселей було. І мені вельми цікаво, чи розуміють кошки мову собак. Весик, ти у нас великий науковознавця. Зможеш відказати на питання? Розкажу те, що я на свої очі бачу. Ага. Ось кошки кошек чудовно розуміють. Наприклад, кошечка починає махати хвостом у тим випадку, коли нічим не задоволена. І стережитеся, праз момент яна може випустити кіптюри. А ось коли собака розмахує хвостом, значить він вітається і жадає з вами познайомитися. Ось сябровка моя і хвалюється, що без перекладчика не обійстися. У мене є порада для твоєї сябровки. Лічу, що яна спотребиться многим господарам пухнатих годованців. Коли ви не ведаєте, чи будуть сябровать котяня і щаня, ви можете пропонувати їм яку-небудь гульню. Наприклад, побігати на випередки за цацками. А після гульні треба обов'язково почастувати своїх годованців. И праз некоторый час вы сами зауважите, что котяня и щаня посябровали и уже гуляют разом. Дівчинки і хлопчики, а у вас є хатні годованці? А ті подрихтовали ви для їх подарунки. Новая цацка будет чудовным подарунком. Так, їм сподобається те, що і усім дітям цацки і ласунки. Так, зразумець хатніх годованців простей. А вось, оказывается, дельфины быццам размаўляюць на розных мовах. І калі одна група дельфінчыкаў сустракаецца ў акіяне з другой, яны могуць не зразумець адзін аднаго. Я ведаю, што дельфіны выдаюць гукі, якія не зразумее вуха чалавека. Правильно, ультрагукі, якія цудоўна распаўсюджваюцца ў вадзе. Але ў кожнай групы дельфінаў гэтыя гукі розныя. Гэта як мы, калі сустракаем чужаземца і не ведаем яго мовы. Але ёсць спосаб зразумець адзін аднаго без слоўнікаў і перакладчыкаў. І ўсе нашы гледачы цудоўна пра яго ведаюць. Гэта усмешка. Усміхніцеся адзін аднаму, і вам усміхнуцца ў адказ. А гэта значыць, што вы зразумелі адзін аднаго. Усмешка быццам самае ветлівае слова, якое зразумеюць у любым кутку свету. А можа і ў космосе. А зараз усе будуць усміхацца і нават гучна смяяцца. Гэта чаму? Таму што мы будзем глядзець вельмі вясёлы мультфільм. О, цудоўна! Кася! Ой, мне так прыемна, што тыя, хто вучыцца чытаць, выбіраюць менавіта маё імя. І маё імя таксама лёгка чытаецца. А вы ведаеце, што такія кубікі з літарамі складалі дзеці ў далёкім мінулым? Лічыцца, што кубікі для дзяцей з'явіліся яшчэ да нашай эры. А гэта вельмі даўно. Нават уявіць цяжка, калі такое было. Лічылася, што самы лепшы спосаб навучыцца чытаць гэта калі дзеці пачнуць складаць словы з дапамогай літар, выразаных з дрэва ці слановай косткі. Але кубікі – гэта вельмі зручная цацка. Яны дапамагаюць не толькі навучыцца чытаць, але і будаваць. Правильно, Макс. З кубікаў можна нават пабудаваць сапраўдную вежу. А яшчэ можна складаць словы, якія чытаюцца аднолькава і справа, і злева. Такія словы называюцца паліндромы. Вось, напрыклад, слова «шалаш». Можна чытаць яго з любога боку, атрымаецца адно і тое ж. А можа, вы ведаеце больш складаныя словы? Падзяліцеся імі з намі. А можа, верш такіх слоў зможаце скласці? Складана, а вы паспрабуйце. Калі захочаце падзяліцца з намі, калі ласка. Адрес памятаеце? 220-114, город Минск, вулиця Макаенка, 9.
9. Програма «Доброранок». Ці можете скористатися електронним адресом dobroranak.tv@gmail.com. Будем чекати ваших листов, сябры. А зараз давайте поглядим яшчэ один ранішні мультфільм. Хлопчики, а ви не ведаеце, як паскорыць час? А табе навошта? Так хочется, каб хутчэй Новы год прыйшоў. Некалькі дзён засталося, і хутка дзядуля Мароз прынясе табе шмат падарункаў. Ой, так хочется ўжо. Кася, а што ты будзеш рабіць, калі дзядуля Мароз прынясе табе зусім не тое, пра што ты марыла? Ху, ды быць такога не можа. Дзядуля Мароз заўсёды выконвае пажаданне дзяцей. Ну добра, што ты будзеш рабіць, калі сябар уручыць табе падарунак, які табе не вельмі падабаецца? Што я буду Кася, рабіць? трымай. Ой, які прыгожы пакетик. Ты спачатку паглядзі, што ў ім. А, зараз. Ой, што гэта? Жабяня, прыгожая цацка, правда? Ага, толькі я іх баюся. І ў казках таксама. Па праўдзе кажучы, трошачкі і ў казках. Толькі зараз ты, Кася, забылася на правілы ветлівасці. Якія тут могуць быць правілы? Па правілах ветлівасці у любым выпадку ты павінна была падзякаваць за падарунак. За што? За тое, што мяне напужала? Па правілах трэба зрабіць так. Сябар жа стараўся, калі выбіраў табе падарунак. Толькі і сябар па правілах ветлівасці павінен быў у мяне папытацца, пра які падарунак я мару. Тады сюрпрыз можа не атрымацца. Ой, а як жа быць? Праўда, калі рыхтуеш падарунак, трэба добра падумаць пра тое, што спадабаецца, а што не вельмі. Тады і падарунак стане больш прыемны. Але ў любым выпадку спадабаўся падарунак ці не вельмі, за яго трэба падзякаваць. Ой, Максим, давай я яшчэ трошачкі на гэта жабяня пагляжу. Калі ласка. А яна, што яна? А, яна прыгожанькая. Можа, мы з ёй пасябруем? Якое імя табе даць? Можа, Квакша? Ці не? Будзеш у мяне Васіліса. Ой, а зараз давайте паглядзім працяг нашага мультфільма. Давайте. Сябры, нам вельмі хочацца усіх павіншаваць. Школьнікі сёння атрымаюць адзнакі за чвэрць і даведаюцца, ці добра яны пастараліся. Лічым, што ўсе нашы гледачы цудоўныя вучні. Дзяўчынкі і хлопчыкі, мы жадаем вам цудоўна аддыхнуць падчас зімовых канікул. І яшчэ мы нагадаем, што зараз вельмі чароўны час. Час, калі адбываюцца цуды. Так што загадвайце жаданні, рабіце добрыя справы і чакайце дзівосаў. І яшчэ мы жадаем усім добрага надвор'я, каб можна было зляпіць вясёлых снегуркоў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца ў панядзелак зранку. У нашым добраранку!